Захаваць духовную спадчыну прызначэнне кожнага чалавека, гаворыць мой суразмоўца, паэт Васіль Барысюк. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Вітаю, Васіль Петрович, і я пачну з вашага верша. Бясконцасць чалавечага жыцця душу стрывожыць трапяткой надзеяй. І дата пазначана 96-й год. І я прыгадваю 98-й год, калі на сходзе пісьменнікаў Берасцейшчыны малады хлопец Васіль, студэнт, выйшаў і чытаў верш гэты. І чытаў іншыя вершы, і гэта было, дай Бог, колькі гадоў таму? Ну, больш за 20. Атрымліваецца, што 22, 20, 26 уже. Ну вот, бачыце, і вось, конечно, той студэнт, той юны паэт, вось памужнеў, пасталеў. Цяпер галоўны рэдактар радыё Берасцейскага тэлебачання. А паэзія засталася з таго часу, увесь час жыла з вами паэзія? Так, паэзія жыла, яна праходзіла няпросты шлях. Ну, як вядома, я думаю, што як і шмат у якіх паэтаў. Таму што калі малады чалавек пачынае пісаць вершы, то яму здаецца, што гэта самае галоўнае ў жыцці. Вось яму здаецца, што все гэта павінны гэтак жа думаць, што вершы гэта самае галоўнае. Сягам часу чалавек бачыць, што не, аказваецца, побач ідзе і іншае жыццё. Часта ўспамінаюцца мне вось гэтыя 90-е гады, юнацтва, філалагічны факультэт Брэсцкага дзяржуніверсітэта, там цудоўныя выкладчыкі. Вы заспелі яшчэ Калесніка? Калесніка заспеў. На шчасце, я паступіў у 93-м годзе на філалагічны факультэт, і вось нашаму курсу апошняму ён чытаў беларускі фальклор. Для мяне адчуванне беларускага фальклора, якое ён перавярнуў вось за адну пару, я зразумеў, што ён роўны Бібліі. Ну, неяк у мяне пасля школы не было такога адчування, што песні, прыпеўкі бабулі маёй, вясковыя, там, анекдоты нават, што гэта настолькі велічная рэч. Таму мне пашчасціла. У нас шмат я узяў ад Міколы Пракаповіча, ён, ну, напэўна, найбольшае уражанне на мяне зрабіў і найбольш займаўся з маімі вершамі. Але вось я казаў пра тое, што з цягам часу эта паэзія жыве, мне часта ўспамінаюцца словы Алеся Каско. Калі вось мы прыйшлі, пісалі проста, вучылі нейкія філалагічныя тэрміны, і тут жа пачынала гэта ўсё лезла ў вершы. І з'яўляліся там все гэтыя прыгожыя слоўцы, не вельмі зразумелыя. Алесь Каско весь час гаварыў, што трэба пісаць простым словам пра складаныя, пра сур'ёзныя рэчы. І мне здаецца, што, ну, да гэтага зараз я дайшоў, хаця я з задавальненнем і нейкія новыя словы выкарыстоўваю ў вершах. І нарэшце вы сталі сябрам, членам Саюза пісьменнікаў Беларусі. Як гэтая падзея паўплывала на ваша жыццё? Ведаеце, найперш неяк размовы пра гэта ішлі напрыканцы 90-х, і Алесь Каско прапановаў, Мікола Пракаповіч, але так не сталася. Жыццё завіравала і панеслася. А зараз неаднойчы мы размаўлялі з Тацянай Анатольевнай Демідовіч, гэта дзякуючы ёй адбылося в першую чаргу. Я зрабіў рэвізію сваіх твораў, па-першае, рыхтуючыся да паступлення. Гэта яшчэ дало нейкі штуршок, нешта перапрацоўваў, над нечым працаваў. Стала больш сустрэч з чытачамі, больш запрашэнняў да людзей. Гэта таксама дае штуршок, таму што гэта тое, пра што я казаў. Можна самому вось шмат гадоў пісаць, сустракацца з сябрамі некаторымі, не часта выходзячы да чытачоў, а тут ты разумееш, ты бачыш вочы на сустрэчы. Допустим, вось з пагранічнікамі была цікавая сустрэча, здаецца, у снежні, і ты бачыш вочы гэтых людзей.
маладых і людзі падыходзяць пасля нешта пытаюцца, гэта вельмі прыемна. Дарэчы, Тацяна Дзямідовіч, яна якраз вельмі клапатліва ставіцца да маладых творцаў і увогуле да калег па працы творчай. І гэта я адчуваю, і дзякуючы ёй у некаторым ступені я пазнаёміўся з многімі цікавымі паэтамі Брэшчыны. Яна вельмі апякуецца. Это такая праца, таму што творцы усе даволі складаныя людзі. Кожны з нас, кожны чалавек, ён па-свойму унікальны і не заўсёды проста з ім гутарыць. А Тацяна Анатольевна намагаецца знайсці да кожнага падыход, з усімі працуе, дамаўляецца, ладзіць сустрэчы. Яна такой, як сувязь, повязь і розных узростаў людзей, повязь літаратараў з чытачамі. Яна вельмі шмат робіць, гэта вельмі руплівая такая праца. Я думаю, што ёй шмат хто ўдзячны. Ну, ваш шлях ад філалогіі да журналістыкі. Ўсё-такі быў выбар, ці пайсці ў школу, ці звязаць свой лёс з радыё? Так сталася, што я збіраўся пайсці ў школу. І раілі таксама паспрабаваць паступіць, была думка у Мінск, магчыма, в аспірантуру. Але так склалася асабістае жыццё, што мне ўжо пасля адразу заканчэння універсітэта вельмі патрэбная была праца, таму што я ажаніўся, нягледзячы на тое, што я і шукаў працу ў школе. Першым прапанаваў Мікола Пракаповіч працу у тэлерадыёкампаніі «Брэст». Ішла размова пра тэлебачанне, але даволі выпадкова я трапіў на радыё. Я папрацаваў на радыё, і мне гэта вельмі спадабалася. Справа ў тым, што радыё тады было беларускамоўнае, гэта правадное радыё. Мы рабілі ранкам 20 хвілін і ўвечары 40 хвілін. Брэсцкае абласное радыё. Была магчымасць браць інтэрв'ю, была магчымасць вывучыць новую спецыяльнасць. Мова беларуская дазваляла. У нас дыктар Александр Кавальчук вельмі шмат зрабіў таксама, таму я стаў даволі хутка начытваць праграмы. І радыё, у яго ёсць свая унікальнасць. Ты можаш быць шмат рабіць сам. Тэлебачанне – гэта праца ў камандзе. Мне вельмі падабалася тое, што ты можаш паехаць на інтэрв'ю, запісаць, перарабіць як хочаш. Таму я нават і не стаў пераходзіць пасля на тэлебачанне. Мне вельмі спадабалася радыё. Я працаваў у асноўным у інфармацыйных жанрах звычайна, але рабіў і праграмы. Быў некаторы час, як радыё «Брэст» стала выходзіць у прамы эфір на ультракароткіх хвалях у ролі вядучага прамога эфіра, але ўсё-такі вярнуўся да інфармацыйшчыка пасля. І думаю, што праца з інфармацыяй паўплывала і на маю творчасць у тым сэнсе, што шмат вершаў не выйшла з-пад пера, дзе мне здавалася слабіна нейкая. Я ўсё-такі не выпускаў іх, не даваў ім хаду вольную ў жыццё. І думаю, што стараўся не выкарыстоўваць шмат вады, вырэзваў усё гэта, таму што ў журналістыцы на радыё час мае вялікае значэнне і ўсё лішняе даводзіцца выкідваць. Я вершы ваши чытаў, і много там пра такія чыста вясковыя моманты, звязаныя з прыродай, з вёскай. Я ведаю, што вы нарадзіліся ў вёсцы. Што для вас вёска? Я нарадзіўся ў вёсцы Малыя Корчыцы Кобрынскага раёна. Вёска – гэта радзіма. Не скажу малая, гэта і малая, і вялікая радзіма. Гэта месца сілы, гэта, як у Богу, яшчэ жывыя мае бацькі. Я з задавальненнем да іх прыязджаю. Па лесе магу хадзіць проста гадзінамі. Здаецца, што ты ўдыхаеш гэтае паветра. Некалі за грыбамі я пачаў хадзіць сам у 6 гадоў. Бацькі, глянуўшы, што я ні разу не заблудзіў у лесе, адпускалі спакойна. Таму з 6 гадоў я хадзіў у лес сам, спачатку не глыбока, а ўжо гадоў 8 праходзіў наш там лес зусім. І гэтыя, не ведаю, першыя паэтычныя радкі, магчыма, і нараджаліся на прасторах нашага Кобрынскага раёна. Няма ў нас такой велічнай прыроды, няма вялікіх пагоркаў. У нас асушаныя палі в асноўным, каналы, рачулкі сустракаюцца рэдка, але ва ўсім гэтым ёсць
непаўторная магія, сіла роднай зямлі. Увогуле, мне здаецца, гадоў, можа, 5-6 таму, неяк у бацькоўскім двары, я на рабрыні, як у нас кажуць, на лесвіцы абрываў слівы. І вось глядзеў на гэты агарод, што некалі прадзед мой пасадзіў, ён прывёз ляшчыну з лесам, і там з аднаго боку 10, з другога, здаецца, 14 кустоў такіх абсаджаны агарод, там бярозы далей. Не трэба нам ніякія шашлыкі, выезды на прыроду, прырода адразу ў бацькоўскім двары. І яблыні, сад. І я вось абрываў гэтыя слівы і думаў, што зрэшты, як мне некалі хацелася. Я ўспамінаю старэйшыя класы, коласа, на ростанях, на прасторах жыцця. Вось ты ідзеш па лесе, сонечны вецер, наперадзе вялікае жыццё. А праз шмат гадоў, вось, не ведаю, гадоў 40, мне падалося, што неважна, дзе ты геаграфічна ходзіш, узнікла адчуванне, што галоўны шлях у жыцці, который чалавек праходзіць, гэта шлях у самім сабе. Василь Петрович, вось вы вопытны чалавек, ужо журналіст, пісьменнік. Я сустракаўся з вашымі землякамі, маладымі землякамі. Гэта Маргарыта Латышкевіч, гэта Станіслава Умец. Яны у Брэсце нарадзіліся, яны гарадскія. Вось якая ўсё-такі сёння розніца паміж маладымі творцамі, якія нарадзіліся ў горадзе, і вось з такімі творцамі, для якіх вось вёска, успаміны пра дзяцінства з'яўляюцца крыніцай творчасці. Я думаю, што розніца якраз у гэтым і ёсць. Яны, нарадзіўшыся ў горадзе, так, успрымаюць горад як сваю радзіму, вялікую, малую радзіму. А прыроду, як і кожны беларус, прырода у нас у кожным. Мы з ёй злітныя. Гэта адчуваецца і ў гараджанах. Яны ў яе ўспрымаюць як другую радзіму. Гэтак жа і я ўспрымаў горад, Брэст, і таксама шмат ёсць у маіх вершах. Я яго пазнаваў. Ён для мяне пераадкрываўся, і я яго ўспрымаў нанова, вывучаў. І ўрэшце рэшт, пражыўшы ўжо там гадоў 10-15, а пасля і больш, зразумеў, што ўжо не госць. Таму што некалі прывёз мяне бацька на 9 мая ў Брэст на салют, і пакуль мы чакалі пад вечар на парапеце, там каля крэпасці, мужчына ўсё цягаў акунёў. І я глядзеў на гэта, думаю, вось бы некалі мне палавіць тут рыбу і жыць у гэтым горадзе. Я пра гэта не задумваўся, але так сталася, што Брэст для мяне, ён выйшаў, вось ён найбольш. Можа, Мінск для мяне завялікі, а Брэст, ён родны. Мне здаецца, што я вось адчуў яго, гэтую ауру. Ён вельмі цікавы, таму што справа не толькі ў крэпасці, справа ў гэтым старажытным горадзе, у новым месцы, на якім новы горад вырас. І я думаю, што людзі, якія там, нарадзіліся ў Брэсце, ды і в Мінску, у вялікіх гарадах, яны спачатку спрымаюць гэта, і гэта новыя адчуванні, новыя вершы, гэта цудоўна, а пасля ўжо яны ідуць да прыроды. У адрозненне ад тых, хто, як мы, дапусцім, хто нараджаўся ў вёсцы, пераязджаў у горад, ужываліся ў горад. Урэшце рэшт усё выроўніваецца, баланс. Будучыня нашай маладой літаратуры, якая будзе не маладой, а будзе яшчэ маладзейшая, якая будучыня нашай літаратуры беларускай, дзе ў большасці сваёй ўсё-такі зараз будуць гарадскія людзі, не вясковыя. Галоўнае, мне здаецца, калі людзі пішуць добрыя творы, то гэта адчуваецца. Калі прыходзяць цікавыя літаратары нейкія на сустрэчу там з дзецьмі, глядзіш, і не для ўсіх, але там сядзіць група 10-20 чалавек. 1-2 чалавекі ім спадабаецца, і гэта ўжо добра. Василь Петрович, вось не так часта бывае у нашых праграмах. Мы гаворым пра літаратуру, мы гаворым пра жыццё людзей, мы размаўляем. Вам сёння за тое цікавае, што вы распавялі, ёсць магчымасць пачытаць верш. Зноў месяц, рака і туман вучаць мяне маўклівасці. Паводкай сплывае зіма, дорыць самота міласцю, а вецер новага дня, нават яшчэ нябачнага, галлё ліхаманкава ўзняў, спуджаны першымі качкамі, і раптам выходзяць з вады дрэвы на самым досвідку, чапляючыся за ствалы, плынню на захад зносіцца мінулае ночы і дні, некім цемной пражытыя, і радуюцца акуні, ранкам спакойным сытыя.
Ну што ж, я жадаю, каб здзейсніліся вось тыя думкі, тыя мары, тыя задачы, якія вы перад сабой ставіце. І я нагадаю нашым сённяшнім тэлегледачам, што сённяшнім маім госцем быў паэт, член Саюза пісьменнікаў Беларусі, галоўны рэдактар радыё брэсцкай студыі радыё і тэлебачання Васіль Барысюк. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.